На ўсіх сваіх фотаздымках Пятрусь Броўка быў заўжды ідэальна паголены. Зразумела, што паэту і дэпутату, як прадстаўніку нашай краіны, трэба было выглядаць належным чынам. Таму наступная рэч, якую мы хацім вам паказаць з чамадана вандроўніка, будзе электрабрытва «Агідель». Электрабрытва «Агідель» упершыню была выпушчана ў 1967 годзе на уфімскім заводзе нумар 40 і адразу пачала карыстацца вялікай папулярнасцю сярод мужчын Савецкага Саюзу. Гэта заўсёды быў жаданы падарунак на якую-небудзь знамінальную дату ці свята. Яшчэ большую папулярнасць яна набыла пасля выхаду фільма «Іронія лёсу», у якім галоўная гераіня Надзя дорыць менавіта такую брытву Іпаліту. Он уже бреется моей бритвой. Трэба адзначыць яшчэ адзін цікавы факт аб заводзе, на якім выраблялася брытва. Уся справа ў тым, што уфімскі завод нумар 40 першапачаткова спецыялізаваўся на авіапрамысловасці, і таму брытва валодала той жа магутнасцю, а таксама адрознівалася сваёй якасцю і даўгавечнасцю. І ўсё было б нічога, калі б не адна акалічнасць. Ідэя дызайну была пазычана уфімскімі майстрамі ў сваіх нідэрландскіх калег. Справа ў тым, што на 2 гады раней, у 1965 годзе, у Нідерландах фірмай Philly Shave была выпушчана брытва, якая выглядала такім жа чынам і працавала па таму ж прынцыпу, што і «Агідель». Але факт пазычанага дызайну ніякім чынам не адмаўляў якасці брытвы. І ў 1969 годзе «Агідель» атрымала знак якасці, і яшчэ праз 2 гады уфімскі завод нумар 40 зрабіў спецыяльную брытву для касманаўтаў, якая насіла назву «Агідель 1К».